уборкі. Ціхая летняя ранне прахалодай кранае зямлю. Росны водар бадзёрыць і маніць, як было і стагоддзі таму. Дрэмле ціша на далях бясконцых, бразнуў цуглямі конь і прыціх. Сонны певень, вітаючы сонца, дачытаў свой чарговы трыпціх. А над вёскай сваё паляванне смерць адкрыла, самкнуўшы кольцо. І ўзарвалася ціхае ранне ненажэрным гарачым свінцом. Едкім марывам сцелецца гора, стрэлы, стогны, агонія, мат! Нібы пекла ўзагналася ў гору і адкрыла ўсе засаўкі крат. Усё бліжэй пякельная лава пажырае, галосіць, раве, смерць налева, адзаду, направа і наперадзе ў невеч заве. Свет не бачыў такога адвеку. Божа, любы, пракляцце знімі! Ды не можна спазнаць чалавеку сэнсу гэтай крывавай разні. Ён заходзіць, нязванец бяздушны, у пагардлівым позірку здзек. Свет сціскаецца даўка і душна. Што патрэбна табе, чалавек? Ты прыйшоў, каб забраць нашы жыцці? Што, табе не хапае свайго? Мо цябе нарадзіла ваўчыца ад дыхання паганскіх багоў? І па гэтаму ты ў неспакоі, і душа твая прагне крыві, каб спатоліцца гэтым напоем і падоўжыць свой век на зямлі. Мо зямелькі цябе не хапае, каб спакоем напоўніць свой век. У любові ж усё расцвітае. Што патрэбна табе, чалавек? Кулямётны адрывісты рогат. Час, жыццё і прастору расшыў. Рукі цягнуцца к небу, да Бога. Зберажы, зберажы, зберажы. Сціхлі лета шумлівыя кросны, нават птушак і тых не чуваць. Толькі спеюць крывавыя росы, дзе прайшла ашалелая раць. На вялізарным шэрым пагосце не відаць ні магіл, ні крыжоў. Тлен, вуголле, збялелыя косці і шкілеты счарнелых садоў. Уздоўж вуліц былых, нібы свечкі невыказнага гора званы. Сіратлівых абсмаленых печаў камяны, камяны, камяны. Сум і попел разносяць дарогі да сівелага неба мяжы. Душы спаленых прагнуць да Бога. Зберажы, зберажы, зберажы. Ойча наш, да цябе на нябёсы ў пакоры звяртаюся я. Ад бяссэнсавых лютых забойстваў збаві, Госпадзі, людзі Твая. Каб ніколі снарады і кулі не разносілі жахі смярцей, каб ніхто не страляў у матуляў, у сястрычак, братоў і дзяцей. Божа, любы, заўсёды павер мне будзе ліцца малітва мая. Толькі ты ад вайны і бязвер'я збаві, Госпадзі, людзі Твая. Каб заўжды без пакутаў і болю людзі ў міры шчасліва жылі, каб у свеце нідзе і ніколі не бурылі Твой дом на зямлі. Божа любы, тужлівыя страты перажыць з Табой здолею я. Ад бяды, ашуканства і здрады збаві, Госпадзі, людзі Твая. Ойча наш, і на сэрцы цяплее, і малітва мацнее ў душы, і заранак жыцця палымнее, і зліваюцца ў слове надзеі. Божа, людзі твае зберажы.